Выдатны дзень. Выдатны дзень. Мы зноў тут. Зноў у гэтым дзіўным месцы. Тут мы сустрэліся, і гэтая прыгажосць зараз з намі. Я памятаю, як мы выпадкова сустрэліся. Было лета, і я ўбачыў цябе ў краі вады. Я люблю вяртацца сюды. Тут мы шчаслівыя. Нарач – самае вялікае возера Беларусі і адно з найбуйнейшых ва ўсходняй Еўропе. А галоўнае, вельмі чыстае і празрыстае. Самае забаўнае, што і маі бацькі тут пазнаёміліся, а потым кожны год прыязджалі сюды адпачываць. У нас у Беларусі Нарач – самае папулярнае месца сярод турыстаў. Таму што тут ёсць дзе адпачыць і што паглядзець. Нездарма курорт лічыцца роўным з драўніцам Прыбалтыкі і Каўказа. Асабліва мне запомніўся дэндрасад, дзе мы змаглі ў адным месцы ўбачыць прыроду розных кантынентаў. А пазней зазірнулі ў аптэкарскі сад, які быў створаны па традыцыях сярэднявечных манастыроў. Там нас пачаставалі духмянай лекавай гарбатай. Так, сёння Нарач – сучасны курорт. Я ведаю, многія прыязджаюць у нашы санаторыі. Ну а тут спакойна. Можна схавацца ад мітусні, можна аднавіць сілы. Рэлакс і адпачынак добра, але я аддаю перавагу актыўнасці і руху. Самае галоўнае, што тут ніколі не бывае сумна. Памятаеш, як мы каталіся на байдарках і веліках? А наступны раз можна прайсці па возеры пад ветразем альбо праляцець над Нарачу на паветраным шары. О, а вось там далей Мядзел. Горад паміж двух азёр Баторына і Мястра. У Нарачанскім краі ўсе месцы прасякнуты гісторыяй і можна ўбачыць шмат архітэктурных помнікаў, старых касцёлаў, цэркваў, сядзіб. І ёсць месца наогул асаблівае – старажытны Буцлаў. Да яго 56 кіламетраў ад Мядзела. Ёсць дзіўнае паданне. Быццам у 1598 годзе ў нябёсах над Буцлавам было яўленне Божай Маці. Але аднымі ўражаннямі сыты не будзеш. Пасля такой цікавай паездкі добра было б падсілкавацца. А мясцовая гасціннасць – гэта проста яшчэ адна прыгожая гісторыя. Тут так смачна і утульна. Тут у мясцовых кавярнях і рэстаранчыках прапануюць не толькі стравы народнай кухні, але і шмат розных делікатэсаў, якія падаваліся да сталоў беларускіх магнатаў. Мясныя смачнасці хатнія. А мясцовая рыбка, сом, лешч, і нават вугар. Сыр з каровінага і казінага малака. А як я люблю слодычы з мёду, яблыкаў і журавінаў. Слухай, нам абавязкова трэба пабываць на знакамітых блакітных азёрах. Гэта незабыўнае відовішча, унікальнае месца. Усе гэтыя унікальныя прыродныя ландшафты аб'яднаны ў нацыянальны парк Нарачанскі. Тут выдатна ў любую пару года. І ў кожнага возера свой колер. І гэта лепш за ўсё можна ўбачыць летам, калі ў іх адлюструецца бяздоннае неба. Тут вы можаце прайсці па пракладзеных турыстычных маршрутах, а можаце сысці са сцежкі і акунуцца ў свет першароднай, некранутай прыроды. Дзень скончваецца, нашы выходныя праляцелі. Трэба вяртацца дадому. Але мы захоўваем гэту прыгажосць у сваім сэрцы. Павязем з сабою прыемныя ўспаміны. І абавязкова вернемся сюды яшчэ не раз. Да сустрэчы, Нарач!
легкий як промень, хай надыходзіць дзень з ветрам паўднёвым, просты як матчыны словы.